Навальніцы і спёка да плюс 29. У Менску будуць судзіць серыйнага злодзея, а на мяжы з Літвою мужчына агаліўся і зладзіў экстрэмальны пратэст. Раскажам і пра жудаснае ДТЗ на МКАД з удзелам маршруткі. Это праграма Белсат онлайн і мы пачынаем. Служба бяспекі і сілы абароны Украіны пачалі беспрэцэдэнтна маштабныя захады дзеля змяншэння пагрозы ў паўночных рэгіёнах краіны. Дзеянні ахопліваюць 5 вобласцяў, якія мяжуюць з Расіяй і Беларуссю, у прыватнасці кіеўскую, валынскую и Ровенскую. Захады здзяйсняюцца на падставе даручэння стаўкі вярхоўнага глаўнакамандуючага, каб папярэдзіць дыверсіі ды агрэсіўныя дзеянні з боку Крамля і Лукашэнкі. У прымежных раёнах уводзіцца строгі контрвыведны рэжым. Сілавікі правяраюць дакументы, аглядаюць транспарт і абмяжоўваюць рух на асобных вуліцах населеных пунктаў. Грамадзянаў заклікаюць мець пры сабе пасведчанне асобы і выконваць правілы каменданцкай гадзіны. Украіна асцерагаецца новага наступу з тэрыторыі Беларусі. Гомельскі партал «Флагшток» паведамляе, што над рэчыцай мясцовыя жыхары бачылі дрон самалётнага тыпу. Беспілотнік лётаў над горадам каля 10:40 зранку 21 траўня. Потым услед за дронам паляцеў верталёт, мадэль БПЛА і яго прыналежнасць невядомыя. Апошні раз да гэтага баявы дрон залятаў у Беларусь 17 траўня. Ён упаў на поўдні ад гораду Глыбокае. Пра гэта паведамляла выданне «Наша Ніва». Афіцыйнай інфармацыі не было. Чый гэта быў дрон, невядома. Беспілотнікі каля Беларусі запускалі ў той дзень і Расія, і Украіна. Сёння раніцу на Менскай кальцавой аўтадарозе адбылася буйная аварыя з удзелам грузавіка і маршрутнага таксі. Паводле папярэдняй інфармацыі Дзяржаўтаінспекцыі, 38-гадовы кіроўца грузавога аўтамабіля МАЗ у зоне 10 кіламетра ўнутранага кальца не ўлічыў дарожнай сітуацыі і страціў кантроль над машынаю. У выніку МАЗ пратараніў Нісан, які ад удару адкінула на спадарожны Опель. Пасля гэтага некіроўны грузавік урэзаўся ў маршрутку Мерседес, а тая сутыкнулася з легкавіком Джылі. У шпіталі сталіцы дастаўленыя 7 пацярпелых. Гэта 25-гадовы пасажыр Джылі і 6 пасажыраў маршрутнага таксі. А Дзяржаўтаінспекцыя Гомельскай вобласці абвясціла, што пераводзіць свае экіпажы на ўзмоцнены рэжым нясення службы. З сённяшняга дня і да нядзелі ў рэгіёне пройдзе прафілактычная акцыя, мэта якой жорстка спыняць кіраванне транспартам у несвярозым стане і без пасведчання кіроўцы. Інспектары будуць дзяжурыць каля гандлёвых цэнтраў, начных установаў і на аварыйна-небяспечных скрыжаваннях. Парушальнікам нагадваюць пра суровыя пакаранні. Пры канцэнтрацыі спірту ў крыві большай за 0,8 праміле кіроўцу чакае штраф на 9 000 рублёў і пазбаўлення правоў на 5 гадоў. З пачатку года ў вобласці ўжо затрымалі больш за 360 п'яных за стырном. У сталіцы перад судом паўстане 39-гадовы Мянчук, які абкрадаў будаўнічыя бытоўкі, пакоі персаналу ў больніцах. Сваю самую буйную здабычу мужчына атрымаў пасля таго, як знайшоў у скрадзеным гаманцы банкаўскую картку, побач з якой гаспадар неабачліва пакінуў запісаны пін-код. Дзякуючы гэтаму зламыснік без праблемаў узняў у банкамаце 3400 рублёў. У іншай больніцы гэткім жа чынам ён скраў яшчэ 170 рублёў. Цяпер неаднаразова судзімаму і афіцыйна беспрацоўнаму Менчуку выстаўленыя абвінавачванні паводле 2 артыкулаў крымінальнага кодэксу за крадзеж і крадзеж шляхам мадыфікацыі камп'ютарнай інфармацыі. Мужчыну змясцілі пад варту. Яму пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Мабільны аператар МТС апынуўся ў цэнтры ўвагі з новай маркетынгавай акцыяй, што стартавала 20 траўня. Абанентам папулярных тарыфаў, у тым ліку лінейкі безліміцішча, пачалі прыходзіць паведамленне пра аўтаматычную актывацыю паслугі супербезліміт. Спачатку сервіс бясплатны, аднак толькі на 2 месяцы. Па заканчэнні акцыйнага перыяду паслуга працягне дзейнічаць аўтаматычна, але ўжо за грошы ад 5 до 7 рублёў штомесяц. Каб пазбегчы спісанняў, карыстальнікам трэба адключыць паслугу самастойна. У кампаніі спасылаюцца на правілы, паводле якіх атрыманне СМС ужо лічыцца згодай. Абураныя кліенты звяртаюць увагу, што ў зону рызыкі трапляюць пенсіянеры, якія рэдка чытаюць афіцыйныя рассылкі. У горадзе перадалі ў суд крымінальную справу супраць 17-гадовага інстаграм-блогера Міхаіла Драгуна. Юнака абвінавачваюць у паклёпе і прычыненні маёмаснай шкоды ў буйным памеры.
Летась хлопец прапанаваў маці 9гадовага Вані Сцяцэнкі дапамогу ў зборы грошай на лячэнне, аднак атрыманыя 2 мільёны рублёў выдаткаваў на раскошнае жыццё, дарагія рэстараны, арэнду жытла і падарункі падпісчыкам. На лячэнне дзіцяці дайшла толькі мізерная частка. Паводле справы таксама праходзіла ягоная 37гадовая сяброўка-блогерка, аднак крымінальны пераслед у дачыненні яе спынены, бо жанчына не ведала пра падман. Сам хлопец цяпер пад вартаю, а збор для хлопчыка у выніку закрылі з арыштаваных рахункаў блогераў. На беларуска-літоўскай мяжы мытнае правяранне скончылася крымінальную справу. У пункце пропуску Каменны Лог мытнікі скіравалі 59гадовага мужчыну на працэдуру асабістага надгляду. Абураны чарговым патрабаваннем, падарожнік наважыўся выказаць свой пратэст вельмі радыкальным чынам і цалкам агаліўся перад работнікамі ведамства. У выніку мужчыну затрымалі, замест паездкі за мяжу на яго завялі крымінальную справу за хуліганства. Праваабаронцы нагадваюць, што жорсткія надгляды, ператрусы і правяранне тэлефонаў на беларускай мяжы ўжо даўно зрабіліся звычайную практыкаю. Аднак падобная спроба адстаяць свае правы цяпер пагражае мужчыну рэальным тэрмінам. За апошнія 20 гадоў распаўсюджанасць хваробаў шчытападобнай залозы ў Беларусі вырасла ў 8 разоў. Пра гэта сёння паведамілі медыкі на прэс-канферэнцыі ў Менску. Толькі ў сталіцы летась былі зарэгістраваныя больш за 100 000 такіх выпадкаў сярод дарослых, а ў дзяцей гэтая паталогія займае першае месца сярод усіх эндакрынных парушэнняў. Спецыялісты звязваюць такі скачок найперш з паляпшэннем якасці і даступнасці дыягностыкі. Лекары заклікаюць звяртаць увагу на неспецыфічныя сімптомы: рэзкую змену вагі, слабасць, дрыжанне ў руках ці парушэнне сну. Праверыць здароўе шчытападобнай залозы і здаць аналізы на гармоны можна ў паліклініцы паводле месца жыхарства. У пятніцу, 22 траўня, сіноптыкі прагназуюць у Беларусі цёплае, але дажджлівае надвор'е. На большай частцы тэрыторыі краіны пройдуць кароткачасовыя дажджы, месцамі прагрымяць навальніцы з парывістым ветрам. Пры гэтым захаваецца значны тэмпературны кантраст. Удзень чакаецца ад +17 на захадзе да 29 градусаў спякоты ў паўднёва-ўсходніх раёнах. У суботу ападкі часова спыняцца, аднак ужо ў нядзелю, 24 траўня, у Беларусь зноў вернуцца навальнічныя франты. Падчас навальніцаў парывы ветру могуць дасягаць небяспечных 20 метраў за секунду. Дзённая тэмпература складзе да +27 градусаў. Таварыш па службе Ціхана Клюкача, беларускага добраахвотніка з пазыўным «Франц», пацвердзіў ягоную смерць на фронте. Паводле інфармацыі Радзівона Батуліна, парэшткі ваяра ўдалося забраць з поля бою. Развітанне адбудзецца пасля правядзення ўсіх неабходных працэдураў. Франц загінуў пры выкананні баявога задання 9 траўня. Раней у аб'яднаным пераходным кабінеце заяўлялі, што Беларусь лічыцца зніклым без вестак. На радзіме Ціхан Клюкач прайшоў праз палітычнае зняволенне і цалкам адбыў 1,5 года калоніі за пратэсты 2020 года. Вызваліўшыся ў сакавіку 22-го, ён адразу з'ехаў ваяваць за ўкраіну. Нават пасля гэтага лукашэнкаўскі рэжым працягваў пераслед, асудзіўшы хлопца завочна. Вечная слава герою. На гэтай сумнай навіне мы сёння ставім кропку. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Беражыце сябе.